Акцыя «Кожная пятница. Родное свое» набірае абароты. Да яе далучаюцца ўсё новыя арганізацыі. У гэтую пятніцу ў гандлёвым цэнтры ЗОС мы завіталі ў дзве крамы, якія актыўна ўдзельнічаюць у акцыі і прапаноўваюць беларускую прадукцыю. Першым мы наведалі магазин «Квартал 44». У гэтай краме акцыя прайшла асабліва відовішчна. У рамках кожнай пятніцы тут арганізавалі сапраўднае дэфіле у прадукцыі беларускіх вытворцаў. Наведавальнікі маглі ўбачыць, як стыльна і сучасна выглядаюць рэчы ад мясцовых брэндаў, ад вопраткі да аксесуараў. Такім чынам, «Квартал 44» не проста гандлюе беларускім, але і паказвае, як насіць гэта з гонарам і задавальненнем. Тут вы знойдзеце стыльныя і якасныя рэчы для кожнага дня і асабістых выпадкаў ад беларускіх вытворцаў, такіх як галантэя, світанак, калінка, ромгель, панда, лізет, эліс і многіх іншых. У рамках акцыі «Кожная пятница. Родное свое» мы прапанавалі дэфіле адзення ад беларускіх вытворцаў. У нашым магазине прадстаўлены шырокі асартымент ад класікі да трэндавых навінак. Якасць па даступных цэнах, індывідуальны падыход да кожнага пакупніка, зручнае размяшчэнне і прыемная атмасфера. Крама знаходзіцца ў цэнтры горада, што робіць пакупкі максімальна камфортнымі. Прыходзьце і пераканайцеся самі. Мы заўсёды рады дапамагчы з выбарам і парадай. Вітаем вас у нашай краме! Затым мы наведалі магазин «Купаленка». Гэта крама адзення, якая робіць акцэнт на беларускім стылі. Падчас акцыі «Кожная пятница. Родное свое» «Купаленка» прапануе пакупнікам калекцыі, у якіх спалучаюцца сучасны крой і традыцыйныя матывы. Крама дапамагае кожнаму адчуць, што роднае сваё можа быць не толькі якасным, але і модным. Есть акции на определенные модели со скидками минус 30, минус 40%. Это мужской, женский ассортимент. С нынешнего дня стартует акция покупка от 79 рублей, 20% скидка. Она будет действовать до 21 апреля. Детские представлены нижнее белье, майки, фуфайки, шорты, платья, школьная форма в сезон. Из женского ассортимента нижнее белье, одежда для сна, отдыха, пижамы, домашние костюмы, халаты, брюки, туники, изделия из льна, костюмы, комплектуем тоже жакеты с брюками, майки, нательные маечки, вискоза, хлопок, ну и натуральные ткани. Весь наш ассортимент производится в городе Солигорск на швейной фабрике «Купаленка». «Купаленка» – это твой выбор.